фрагменты з гэтых служб вы і зможаце зараз убачыць. У адных храмах усяночнае трыванне пачынаецца з вечара, у другіх глыбокай ноччу. Вось пачатак вялікага павячэр'я у Мінскім кафедральным саборы. Народ яшчэ заходзіць у храм. Свяшчэннік на пачатку благаславіў кадзіла, акадзіў святы прастол. І цяпер кадзіць народ, які моліцца у храме.